Гэтая традыцыя ўзнікла некалькі дзесяткаў гадоў таму і не мае рэлігійнага абгрунтавання. Тым не менш, яна трывала замацавалася ў грамадстве. Многія асцерагаюцца асуджэння суседзяў, калі магіла застанецца без яркіх кампазіцый. Мы считаем тело храмом Духа. И тело усопшего тоже является храмом Духа Святаго, который однажды наполнит его своим присутствием и жизнью. И все, что мы делаем на могилах, должно соответствовать христианской вере. Живой цветок – это символ жизни и смерти. Поэтому лучше, конечно же, украшать могилу живыми цветами. Самое главное – это должна быть молитва. Эколагі зважаюць на зваротны бок даўгавечнасці такіх кветак. Вырабы з паліэстру, пенапласту і ПВХ практычна немагчыма падзяліць на фракцыі для перапрацоўкі. У выніку кожны год на палігонах адходаў аказваецца вялікая колькасць пластыка, які не раскладаецца. Лепшая альтэрнатыва пластыку – жывыя расліны. Кветкі ў гаршках, мнагалетнікі, нізкарослыя хваёвыя, газонная трава або вечна-зелёныя хмызнякі. Яны не патрабавальныя, добра прыжываюцца нават на бедных глебах і не наносяць шкоды прыродзе.